Моя малая радзіма – гэта вёска Паддубцы. 2 кілометры, якая знаходзіцца на поўнач ад горада Оршы, у бок Магілёва, дзе я і нарадзіўся. Мой бацька пры дапамозе дзеда у 60-м годзе паставіў дом у Оршы, і пасля таго я ўжо стаў быццам бы гараджанінам. Жыццё маё праходзіла, як у ўсіх звычайных хлопчукоў беларускіх, садок, школа 8-я. Дарэчы, у той школе, пакуль мяне яшчэ не было, выкладаў Владзімир Караткевіч, там цяпер вісіць шыльда. Раней, калі мы былі малыя, нічога мы аб гэтым не ведалі. Ну, і дзяцінства так праходзіла. Спачатку мы мерылись фізычна з прыродай, як хто там можа пераплыць Днепр, і это было вельмі так годна, што вось я справіўся. Маці мяне з 3 класа, чуючы маю гіперактыўнасць, запісала ў гурткі, каб я наведаў і за студзію, якая месцілася ў дворцы піянераў. Выкладаў і выпускнік худрафа з Віцебска Миколай Миколаевич Каханович. Але толькі не абмяжоўваўся студіяй. У дзяцінстве хадзіў нават і фотастудію, у дом тэхнічнай творчасці, таксама у гурток стральба, але вось чаму-то спыніўся на мастацтве. І аднойчы за лета у класе 7 напісаў 100 этюдаў. Калі я іх прынёс, то настаўнік здзівіўся, пераглядзелі, атрабралі там самае найлепшае. Для мяне это не было так важна, это я зрабіў адным махам рукі, але ты учынак паўплываў на маю далейшую дзейнасць. Я пачаў займацца мастацтвам, паступіў у Аршанскую педвучэльню, закончыўшы яе, там, правда, не было урокаў малявання, папрацаваў на заводзе Легмаш, потым забралі ў войска. Пасля войска паступіў у інстытут Кірова у Віцебску. Пасля яго заканчэння па размеркаванню трапіў маладзечна. Вось такі кароткі леўс. Што казаць пра сваю радзіму малую Оршу, это знакаміты горад беларускі, дзе адбывалася шмат гістарычных падзей, глыбокая вельмі гісторыя у майго горада, шмат гераічных там адбылось боек, бітва пад Оршай знакамітая, 1513 год, князем Астрожскім выйграна. Славіцца знакамітымі людзьмі, якія жылі ў Оршу, Аршанскім раёне. Такая вот вёска Бабініча, дзе знакамітая наша нацыя, нарадзіўся Самуіл Кміціц. Это герой падзей, якія адбываліся ў 1650-х годах Рэчы Паспалітай са Швецыяй. І вось мы ведаем, што Генрых Сенкевіч у сваёй трылогіі «Огнем і мечам» у кнігі «Патоп» якраз это ўсё падрабязна апісаў о нашым знакамітым Ліцвіне, Самуілі Кміцічы. Кінастужка знята, у якій іграе галоўную роль Даніил Альбрычскі. Эта мясціна, яна такая поўніцца духоўнымі помнікамі даўніны. Шмат культавых збудаванняў ёсць, манастыроў, якія, на жаль, не дайшлі да нашага часу. Я нават памятаю пра маім дзяцінстве ў 60-х годах. Ламалі базыльянскую Пакроўскую царкву, па якой я па вінтавой лесніцы лазіў калісьці там. Цікава было, пускалі нейкія ракеткі з порахам. На тым месцы пабудавалі міліцыю. Куцеінскі манастыр аднавілі, які знаходзіўся ад мяне там побач 500 метраў. Мне прыемна было там заўсёды пабываць. Старыя дрэвы, такія ліпы, якія таксама мяне захаплялі сваёй даўніной. Помнік дойлідства, які цяпер адрэстаўраваны, і нават гэта ёсць у мяне тут у маіх творах, калі яго паказаць. Як аказаў, Орша, это у сутоках Аршыцы і Дняпра находзіцца замчышча, і тут царква Ільінская, 1860-е годы. Езуіцкі калегіум, які існаваў Оршы. Цяпер там находзіцца цэнтр рамёстваў, аддзел культуры, месціцца галерэя імя Івана Гарамыкі. Куцеінскі манастыр, Свята-Яўленская царква, рэшткі будынка, дзе месцілись манахі. Зноў калегіум, такія вось творы. Это вот все. Я часта наведаю Оршу, кожны год езджу наведаць могілкі бацькоў. Вёскі, правда, той уже няма.
путем оптимизации объединали с сельсоветом, она теперь называется не Поддубцы, а называется Панизовье. Любимым местом, может, является это монастырь Кутеинский, який находится от меня где-то 500 метров. Я там часто туды у дзяцінстве любил прийти в одиноте, помедитировать, глядячи на воду, бягучи от Днепра. И на як час бяжыць, калі у дзяцінстве бегла эта вода, и теперь. Это таксама для мяне месца, яно гістарычна для мяне каштоўнае. Там яно славіцца сваім кнігадрукарствам. Спірыдон Соболь надрукаваў там беларускі буквар. Лічыцца таксама цэнтрам кнігадрукарства. Моя любоў да мастацтва, мусіць, пайшла з маёй радзімы, таму што наведванне гуртка, асяродак, мастакі, з якімі я быў знаёмы, таксама мяне натхнялі прырода. У асноўным я малюю краявіды роднай зямлі, якія звязаны са значнымі мясцінамі, з выбітнымі людзьмі, якія там нарадзіліся. Для мяне моя радзіма – это, як бацьковую радзіму не выбіраюць, куды можна заўсёды вярнуцца, успомніць какие-то фрагменты з дзяцінства, свайго жыцця. Можна было б поразважаць, чтобы было б у какие-то ключавыя кропкі, і жыццё павярнулось бы ў другі бок, і як бы оно пайшло по іншаму сцэнару. Але ўсё як склалася. Пахадзіць па беразе Днепра, пад івамі, этими ветламі, якія ўжо старыя, некаторыя ўжо і абламаліся, іх ужо і няма. Паразважаць, наведаць помнікі даўніны, калегіум паглядзець, унутр зайти в галерею,